Янка купала, бандароўна. Не віхор калыша лесам, не ваўкі заводзяць, не разбойнікі толпою за дабычай ходзяць. На Украіне пан Патоцкі, пан з канёва родам, сваёй хеўрай гаспадарыць над бедным народам. Дзе заедзе, банкятуе, сам ён, яго варта, ні старому, ні малому не спускае жартаў. Калі ж дзе ўпадзе ў вока хараство дзявоча, аб не славіць, аб не чэсціць, бацьку плюне ў вочы. Стогне змучана Украіна, к небу шле пракляцце, ды Патоцкага збаўляюць, хеўра і багацце. Да сягоння жыве памяць аб злым гэтым дусе, на ўсёй чыста Украіне і на Беларусі. У сёлах, як клялі дагэтуль, так і праклінаюць, у палацах яго толькі міла ўспамінаюць. Аб прыхожай бандароўні і аб справах пана засталася ў народзе песня «Здавён даўна». У слаўным месце Берастэчку слаўны Бандарэнка, у яго дочка бандароўна, пашукаць паненка. Хараства такога ў свеце не было, не будзе. Аб ёй людзі гаварылі, як аб нейкім цудзе, як малінкі яе губкі, а твар, як лілея, як дзве зоркі яе вочы. Гляне, свет яснее, з плеч сплываюць яе косы, быццам сонца косы, і іскрацца, як на сонцы, брыльянцісты росы. Рост высокі, стан павабны, уся, як цень павеўна, як ідзе яна бывала, на бок каралеўна. А сягоння ж выглядае лепей, як заўсёды, у карчомцы з казакамі цешыцца свабоды. У гульні самарай водзіць, весела міргае, задзіўляе ўсіх чыста, як зара якая. Ой, гуляй жа, бандароўна, з вечару да ранку, цябе вораг ужо сочыць, сочыць на каханку. К таму часу ў Берастэчках дружыне казачай прыблукаўся пан Патоцкі з хеўраю лядачай. Як пачуў ён у карчомцы зычную забаву, туды ідзе сваю бясчэсну паказаць і славу. Банкятуе з казакамі, мёд, віно п'е квартай, к маладзіцам і дзяўчатам смоллю лезе ў жарты, а найгорэй к бандароўні ён прыстаў абрыдна, цалаваць, абняць і хоча, ажно глянуць стыдна. Асцярожна, пан Патоцкі, будзе ліха, будзе, не забудзься, што сумленне ёсць і ў простым людзе, не папусціць у крыўду славу, славу ды свабоду, хоць і душ ты, і багаты, ды панскага роду. Ох, патрапіць народ часам за сябе ўступіцца, зруйнаваць палацы вашы, вашай кроўю ўпіцца. Лезе пан да бандароўны, увесь гарыць быў жары, тая жартаў не пазнаўшы, з'ехала па твары. Жутка, жутка дым пажарны бухае ўночы, а яшчэ жутчэй у пана задымелі вочы. Выгражае кулакамі ўсёй казачай браці, усе адказ дасцём мне зараз, дочка, бацька, маці. Асцярожна, ясны пане, з грозьбамі сваімі, забурчала старшыня ўся, а моладзь за імі. Выбег з хаты пан Каневскі зваць сваю дружыну, а старэйшы людзі вучаць бедную дзяўчыну. Уцякай жа за пагодай, донька маладая, покі дзень засвеціць ясны, покі сіл хапае. Пан з Канёва не даруе хараству тваему, як не ўмее дараваць і ён нідзе, нікому. Уцякала бандароўна ў полі з цёплай хаты, абдымала яе ночка, а вецер крылаты расплятаў ёй косы буйны, песцю белы грудзі, болі жалі меў над ёю, як якія людзі. Цякала бандароўна, ды паміж платамі, а за ёю тры гайдукі з голымі шаблямі. Бегла поле і другое, узбегла і на трэцце, ды ўжо сілы не хапае далей так ляцеці. Ой, няшчасна бандароўна, адпачні часіну, памаліся за сябе ты, за сваю краіну. На сырой прыляж зямельцы, адтулісь касою, няхай сэрца і кадзявоча прыйдзе да спакою. Думкі думай, што чыніцца ў зямлі паганай, калі панскія служакі прывядуць да пана. Не прыйшлося спачываць і доўга бандароўня. Наляцела, адшукала дзікая пагоня. З дзікім смехам учапіліся за косы і рукі, пацягнулі нешчасліву на вялікі мукі. Ночка цёмная глядзела, ды цямнейшай стала. Адна зорка мігацела, і тая прапала.
Хто галубку ўбароніць, усцеражэ ад згубы, як няўбачна пападзецца ў каршуновы дзюбы, вырве сэрца і канясчаснай, вып'е кроў чырвону, застануцца толькі косці на зямельцы соннай, застанецца памяць толькі ў стадзе галубіным, што ім выдзер хтось галубку крыважадным чынам. Прыцягнулі бандароўну к пану ў святліцу, як праступніцу якую, ці як чараўніцу. У бор дзявочыя барваны, зблытаныя косы, у вочках толькі рдзяцца слёзы, як улетку росы. Ці то слёзы з крыўды страшнай, ці з бяссільнай злосці, што к чужынцу без пытання прывялі ў госці. І стаіць яна прад панам, як калінка тая, што ў лузе над ракою вецер пахіляе. Сабірае ў галоўцы думанькі дзявочы, глядзіць смела, а не моргне ворагу ў вочы. Пасадзіў пан бандароўну ў куце на лаве, як бы тую маладую ў вясельнай славе, застаўляе стол дубову сытую ядою, мёд, віно ў жбанах б'е пенай, як бы мора тое. Яшчэ мала, пан вяльможны клікае музыкаў, знаць заход вялікі робіць ён к гульні вялікай. Не чакае бандароўна тут сабе пацехі, і не верыць панскай ласцы, і ў панскія ўсмехі. Ручкі белы заламала, звесіла галоўку, а тым часам пан Патоцкі выйшаў у бакоўку. І прыносіць ён стуль стрэльбу, кулей набівае, у рукі ўзяў бандароўну, голасна пытае: «Ну, што воліш сабе выбраць, пышная паненка? Ці ў бяседзе засядаць і вось пад гэтай сценкай, і са мною піць, гуляць, ночкі каратаць, ці навекі косці парыць у зямельцы маці?» Затраслося помстай сэрца ў грудзі дзявочай, спахмурнелі чорны бровы, заіскрылі вочы. «Не такую, ясны пані, бачыш пред сабою, што захоча чэсць і славу прадаваць з сабою. Сваё золата, палацы, застаўляй сабеты, сам заморскае віно пі і насі саеты. Пі, гуляй сваёй раднёю, покі ваша сіла, бандароўне больш да твару, чымся ты, магіла. Не прадасць яна дзявоцтва, як ты, пан, сумленне, твае ўгрозы ёй не страшны, не страшна цярпенне». Перад панам тым з канёва смела дзеўка ўстала. Смела, гледзячы ў вочы, смела адказала: «Дужы ты сваім багаццем, а я сілы большай. За мной праўда і народ мой, за табой жа грошы. Чым з табою піць, гуляць, ночкі каратаць, лепш навекі косці парыць у зямельцы маці». Тут, як стрэліў пан Канеўскі ў лева яе вуха, стала наша бандароўна і няма, і глуха. Палілася кроў чырвона, сэрца абамлела, павалілась на зямельку, як бярозка бела. Парасплеценыя косы, як тыя галінкі, леглі пасмамі хваліста тут жа ля дзяўчынкі. Толькі з крыўдай аднальковай вочы пазіралі, як бы ўсіх пытаць хацелі, за што пакаралі. Ды заглянулі знаць крэпка ў ворагава сэрца. Пан Патоцкі ўжо не рад стаў сам сабе і дзеўцы, праклінае сам самога і такую ночку. Кліча бацьку, кліча матку, каб забралі дочку. Як прыходзіў Бандарэнка, а з ім Бандарыха, галасілі над дачушкай, галасілі сціха. «Ой, ламалі свае рукі, стары са старою, налажылась донька наша за ўсіх галавою. Забіралі бацька, маці, родную дачушку, неслі ціха, асцярожна сваю мёртву служку, дзе ішлі з ёй кроў чырвона, капала паволі і блішчэла па ўсёй сцежцы, як раса на полі. Як прынеслі бандароўну да святліцы новай, палажылі памаленьку на лаве дубовай. Прыбіралі, як да шлюбу, у белю і вэлёны, запляталі буйны косы ў каснікі чырвоны, пазлацістыя на пальцы перстяны ўздзявалі, у замшовы чаравічкі ножкі абувалі, зруты мяты ёй вяночак вілі ў дамоўку, як карону каралеўне клалі на галоўку. Збілі з дошак габляваных белу дамавіну і складалі ў ёй няшчасну забіту дзяўчыну. Спіць сном вечным бандароўна і болей не ўстане, а над ёй пяюць старыя вечна спачыванне. Неспакоен пан Патоцкі ў сваёй правіне, што ўчыніў такую крыўду ні пра што дзяўчыня, хоча грэх свой чым загладзіць і віны ўбавіць, бандароўну хоць па смерці думае праславіць. Ён спяшыць на баль хаўторны, пыхай паганяны, шоўкам, кажа, абіваці гроб той дзіраўляны, шоўку, золату, атласу браці колькі хваце, кутасамі залатымі труну абчапаці.
Загадаў капаць яму, мураваць з муру, каб магілку не размыла ні вада, ні бура. Загадаў слаць да магілак сцежку дыванамі і пасыпаць дываночкі белымі цвятамі. Як панеслі бандароўну на вечна хаванне, загадаў іграць музыкам сумнае ігранне. Як спушчалі бандароўну на той свет вялікі, то яшчэ сумней заігралі панскія музыкі. Пахавалі бандароўну ў вянку і ў белі, толькі думак украінцам пахаваць не ўмелі. Шмат народ цярпець умее, умееш і памсціцца, як да дзення вельмі крыўдна, як зло разгасціцца. Весть аб смерці бандароўны скрозь пашла як мора, зашумела Украіна, гора панам, гора. Бандарэнка сходы кліча, усім аб крыўдзе кажа, войска сільнае збірае, роўна сілле ўражай. Задымелі ў пажарах панскія сялібы, палілася кроў ракою, на лугі, на скібы. Дарма рэсь трымаць казаччу, войска шле Варшава. Шмат казацтва нацярпелась, бітва ідзе крывава. Колькі выцекал крывішча, не будзем казаці, бо сваёй крывёю роднай трэба было б пісаці. З долі ж горкай бандароўны і стае часіны засталіся толькі казкі, песні ды ўспаміны.